Там, дзе брэх разносіцца сабачы, між пенсіянераў і бяроз. Я яе на мітынгу убачыў, сутыкнуў нас беларускі лёс. Смелая, прыгожая, такая, бел-чырвона-белы сцяг узняла, на вачах ва ўсіх пацалавала і да мікрафону падышла. І такую пальнула прамову: што ж вы, беларусы, мудакі, што раўлі мужчыны, як каровы, а каб быць дакладным, як быкі. Хліпкія дынамікі растрэсла, грамадзянаў ахапіў уздым. Гукарэжысёр упаў у крэсла і памёр са страху маладым. Мы народ, мы здольныя, мы сіла, у нас свабоды голас не зачах. Доўга нас амапаўцы валілі чорнымі дручкамі па плячах. Даганялі, білі, паніжалі, боўтаўся ў паветры страшны крык. Сярод гэтай бурапеннай хвалі я ў яе жыцці тады ўзнік. Чырванелі тонкія рабіны, дні кахання соладка цвілі. І аднойчы ў пэўную хвіліну разам нас да ложка падвялі. Мушу вам, сябры мае, прызнацца, у ложку час нядоўга бавіў з ёй. Добра яна ўмела займацца толькі палітычнай барацьбой.